Это звычайны каранавірус, яе разнеслі па ўсіх кантынентах практычна. Такія вспышкі гэта чаканы абсалютна эфект нашай такой скучанасці. Ёсць лекі, якія супраць СНІДа працуюць. За 3-4 дні любыя сімптомы прапалі. Гэта самы страшны сцэнарый, які толькі можна сабе ўявіць. Ну, перш за ўсё хацелось бы высветліць вось гэты каронавірус. Чым ён адрозніваецца ад іншых вірусаў, якія з пэўнай перыядычнасцю прыходзяць на зямлю і апошнія дзесяцігоддзі так уздымаюць грамадства, уздымаюць нават урады, што яны прымаюць пэўныя захады. Ён чым-небудзь асаблівы, ці ён падобны на все астатнія ранейшыя прыклады? Гэты каронавірус, ён практычна нічым не адрознены ад тых, которые ўжо прыходзілі і ад якіх узнікалі такія вострыя інфекцыі. Гэта звычайны каранавірус, з которым проста вось у гэты перыяд мы сутыкнуліся. І гэта не штосьці такое асаблівае. На з чым можна параўнаць? Гэта можна параўнаць з той успышкай, якая была ў 2004 годзе вось з каронавірусам атапічнай пнеўманіі. Але мы памятаем, што атыпічная пнеўманія таксама свой час нагнала даволі шмат страху, але не даходзіла да такіх, скажам, сродкаў, да такіх карантынаў, якія зараз мы бачым в еўрапейскіх краінах. Чым бы вы гэта патлумачылі? Ці сапраўды ўрады проста вымушаны рэагаваць вслед за рэакцыяй грамадства, ці гэта неабходны захад? Безумоўна, это неабходна, тому што карантин – гэта эфектыўны метад па лакалізацыі хваробы. Задача любога ўрада зменшыць колькасць захворванняў, ізаляваць носьбітаў, на карантын адправіць тых, которые кантактавалі з носьбітам. Таму хвароба, асаблівасці ў тым, што яна у выніку нейкіх сацыяльна-эканамічных прычынаў, я нават цяжка уявіць, я не магу сказаць дакладна, ў чым прычына такого пашырэння, што яе разнеслі па ўсіх кантынентах практычна. Толькі тое, што гэта вспышка, яна набыла рысы пандэміі. І, в прынцыпе, яна абвешчана ўжо Сусветнай арганізацыяй аховы здароўя як пандэмія. Это значыць інфекцыя, якая распаўсюдзілася на тэрыторыю ўсіх кантынентаў на планеце. А давайте нагадаем, чым скончылася атыпічная пнеўманія. Она, напэўна, не скончылася, таксама не здесь, але ў чым скончылася, скажем, такой... Яна скончылася хутчэй за ўсё. Можна гаварыць пра тое, што пераадолена гэта інфекцыя. Просто любы вірус, дзеля таго, каб закрепіцца ў папуляцыі людзей, ім трэба прайсці такой даволі складаны шлях прыціркі з новым носьбітам. Таму што гэтыя каранавірусы, яны звычайна узнікаюць у папуляцыі, яны фільтруюцца, так скажам, у папуляцыі жывёлаў, пасля праз нейкіх прамежкавых гаспадароў, яны перадаюцца людзям. То есть, напрыклад, калі мы гаварылі пра атапічную пнеўманію, то іх звязвалі з пэўнымі жывёламі, характэрнымі для Сярэдняй Азіі. Калі мы узгадваем пра вірус МЕРС, то гэта таксама быў вірус, які перадаўся праз верблюдаў, чалавечую папуляцыю. У сённяшнім выпадку мы маем выпадак, хутчэй за ўсё, вірус, які перадаўся людзям ад летучых мышэй, но праз якого канкрэтна пасярэдніка, такого, з якім людзі кантактуюць непасрэдна, мы цяжка нам сказаць. І ўсё гэта можа скончыцца, калі будзе вынайдзена нейкая вакцына, але чаму гэта настолькі складана? Невядома, ці патрэбна нам вакцына наогул ад гэтага захворвання, таму што вакцыны распрацоўваюцца для тых хваробаў, якія не вспышачны характар носяць, то есть яны тыя, которые просто у нашай папуляцыі закрепілись, якія з'яўляюцца нашымі, так скажем, традыцыйнымі ворагамі. Я не ведаю, тут можна сказаць пра тое, што такія стратэгіі складаныя па лікаванню распрацаваны, напрыклад, для гепатыта. Ёсць такія лекі, которые працуюць супраць герпетычных вірусаў. Ёсць лекі, якія супраць СНІДа працуюць. І гэта вірусы, яны ўжо сапраўды закрепіліся ў папуляцыі чалавека. А, напрыклад, каранавірусы, гэта тое, што традыцыйна чалавечы арганізм, наш імунітэт меў, скажем, стасункі з гэтым вірусам. І ён быў заўжды слабенькі, ён ніколі не выклікаў нейкіх такіх вострых інфекцый. А зараз гэты новы вірус, які больш востры, хутчэй за ўсё, яму яшчэ надо даказаць, скажем, што ён здольны прыстасавацца да чалавечага арганізма і ў ім закрепіцца, каб тады ён стане сацыяльна значнай інфекцыяй, якую людзі пачнуць мэтанакіравана знішчаць, даследаваць яе і распрацоўваць альбо вакцыну
ну, да рэчы, пытанне для вірусаў, наколькі эфектыўная вакцынацыя, таму што гэта ўсё ж такі вельмі імкліва змяняючаяся, не ведаю, жывёла, істота, ну, прабачце, жывое істота нейкая, хаця пра гэта спрэчкі вядуцца, што ёсць такое вірусы. І можа быць, это будуць нейкія іншыя выгляда лекавыя прэпараты, якія будуць дапамагаць. То бок все гэтыя вашы разважанні і гістарычныя прыклады могуць падводзіць да думкі, што гэта дастаткова такі натуральны і аб'ектыўны працэс, калі час ад часу з'яўляюцца такія новыя каранавірусы, якія нападаюць на людзей і потым у выніку нейкіх натуральных прычын адступаюць. Вот такія небяспечныя каранавірусы, яны з'явіліся адносна нядаўна. То есть вось першая вспышка это было 2004 год прыблізна, і мы тады пазнаёміліся з высока такими летальными вирусами. А до гэтага коронавирусы, которые, скажем, были характерны для человеческой популяции, они носили такой характер легкого расстройства здоровья. Когда человек несколько раз чихнул, тому, умовно кажучи, и за 3-4 дні любые симптомы пропали. И нават часом это не фиксовалось у листке непрацаздольности, бо человек не звертався нават до лекаў. Ну, таму што вось гэтыя каранавірусы сталі з'яўляцца і сталі не такімі простымі, не проста чихнула, а прыводзіць нават да смяротных выпадкаў. Гэта чым можна патлумачыць? Гэта нейкае развіццё цывілізацыі, калі, як кажуць, ну, скажем, людзі пазбаўляюцца ад адных хваробаў, якія раней былі, але прырода чымсьці, скажем, адказвае раўнамерна, з'яўляюцца новыя хваробы. Ці чаму яны з'яўляюцца? Ну, я скажу, да, што ёсць тут пэўная прычына, звязаная з развіццём чалавечай цывілізацыі. Мы ніколі так шчыльна не жылі. Традыцыйна мы былі такімі мы жылі невялікімі групамі, там 20-30 чалавек, умоўно кажучы, это уже нават вялікая 30 чалавек група. І, адпаведна, инфекции, которые віравалі паміж людьми ў тыя часы, яны не маглі нанесці вялікую шкоду, не маглі распаўсюдзіцца на вялікія адлегласці. Вось. А зараз, калі чалавек жыве ў вялікіх такіх агламерацыях, як там тое ж самае ў Ухуане, это аграмезны там цэнтр тэхналагічны, лагістычны, і натуральна, што вірусы, з которыми сутыкаюцца людзі, там, напрыклад, пры кантакце з жывёламі, яны з пэўнай часцінёй, яны перадаюцца там человеку, а далей наш иммунитет, который заточен миллионами годов існавання ў малых групах на борьбу с таким под пэўную интенсивность вирусных инфекций, оказывается, что з усіх бакоў ён атакуецца вірусамі, ну і адпаведна вось такія вспышкі, гэта чаканы абсалютна эфект нашай такой скучанасці. Ну але ж імунітэт чалавека мяняецца, ці он просто так хутка не можа адаптавацца да новых умоваў урбанізацыі? Да вірусаў, на жаль, імунітэта як такого няма. Ну, в сэнсе, арганізм рэагуе на прысутнасць вірусаў такімі сродками неприемными часом для человека, ну, в плане повышения температуры. Например, это эффект заражения вирусами, когда организм детектует присутность у крови, там, у клетках вирусных частинок, то вот повышается температура. Это для спынення такой активной працы ферментов. Тому я абсолютно подзяляю такую крыху, ну, может быть, это медицинский гумор специфичный, коли кажут, что коли лечиться от вируса там леками, то он займает там 2 тыдні, без лекаў 14 дзён. Тому один способ перамагчы инфекцию, это просто пэўны час аддаць на спакойны хатні альбо, ну, калі кепская ўжо умовы і вострая інфекцыя, на стацыянар у бальніцы, і ён будзе пераможаны сіламі ўласнага імунітэту. Ну, конечно, тут важны момант, это звязана з станом человека. Вот вы все-таки не толькі біолог па адукацыі, але і грамадскі дзеяч, палітык. Як вот грамадска-палітычна ацэніць цяперашнюю сітуацыю? Зараз літаральна ў гэтыя дні ідзе вялікая дыскусія, ну, в сацыяльных сетках сярод палітыкаў, ці павінна Беларусь аб'яўляць карантын, як і іншыя краіны. Але адразу скажам, што не толькі гэты выпадак. В Еўропе па-рознаму дзейнічаюць. Некаторыя краіны вельмі жорстка, некаторыя працягваюць не закрываць свае краіны, то бок ёсць два тыпу рэакцыі. Якая, па-вашаму, больш правільная, і што б вы параілі кераўніцтву Беларусі? Я уже сказал, что с моего пункту гледжання карантин это эффективный способ борьбы у выпадках, калі у нас есть значная колькасць, была выявлена значная колькасць носьбітаў, і для того, каб іх, ну, вось, тых, хто кантактаваў у першым, скажем, коле, ізаляваць ад
грамадства, то да, карантын — гэта неабходныя захады. Але такой татальны карантын, ну, ён больш за ўсё патрэбны, калі у нас ёсць вялікая колькасць заражённых, захварэлых, і ну, я не бачу зараз этого неабходнасці. Але я думаю, просто ёсць афіцыйныя дадзеныя, якія, допустим, мы ім давяраем, але на самой справе шмат людзей, як паказвае вопыт папярэдніх, там Італіі, яшчэ Китая, шмат людзей ужо хворыя, але просто яны самі не ведаюць, і грамадства пра гэта не можа ведаць. І кажуць, што пік будзе ў Беларусі праз тыдзень-два. Ну, я не ведаю, ніхто не можа сказаць, як будзе развівацца гэта інфекцыя. Паколькі зараз у нас абмежаваны доступ з боку там еўразвязу, там і Польшча, Літва, яны абвесцілі прыпыненне, так скажем, перасоўвання. По-моему, для Польшчы гэта абмежаванне, там для Літвы, Украіна таксама абвесціла нейкае абмежаванне. То, в прынцыпе, мы і так апынуліся ізаляванымі ад краін суседак з еўрапейскага звязу і Украінай. Ну, мяне больш непакоіць, конечно, што расійская мяжа, в этом плане она открыта, и некоторые кажут, что вось добрый способ зараз почать контроль над усходней мяжой з пункту гледжання нават такой аховы здоров'я наших громадянаў. Ну, такія рэакцыі патрэбны, калі у нас ёсць непасрэдна інфармацыя, што будуць нейкія, там, напрыклад, перемещенні людзей значна. Ну, я бачу, што зараз этого не адбываецца. Я думаю, тут яшчэ все наслойваецца в тым ліку і недавер сярод значнай, натуральны і зразумела недавер сярод значнай часткі беларускага грамадства да беларускай улады, і плюс вот эта мантра беларускай улады, якую паўтарыў Александр Лукашенко, што у нас все стабільна, у нас все нормально. Ён паўтаряе, калі крызіс эканамічны вакол ва ўсіх краінах і в Беларусі, ён кажа, в Беларусі все нормально. Так і тут. Вось гэта пазіцыя, з аднаго боку, яна правільная ці не? Нават вот Меркель, прэм'ер Германії, прызнавалася, што, магчыма, 60% немцаў перахварэюць в той ці іншай форме на гэта коронавірус. Это паніка ці не паніка? Ці это нармальная рэакцыя палітыка? Ну, заходнія палітыкі робяць заявы, сыходзячы з таго, што ім неабходна адгукацца на пазіцыю грамадства. І, конечно, Меркель у сваіх заявах, яна, безумоўна, больш залежная ад грамадскага меркавання. Лукашенко ў гэтым плане, ён свабодны ад любых запытаў грамадства. Ну, скажем так, это ситуативно, это не палітычна штось, но про бяспеку. Это вельмі важны аспект. Людзі, калі кепска інфармаваныя, у іх это трымценне, страх ад невядомасці, ён правакуе да, ну, часам, ну, нават таких палітычных нават эфектаў. Я думаю, што хвароба сама по сабе, нават калі 60% немцаў перахварэе, ну, гэта самы страшны сцэнарый, які толькі можна сабе ўявіць. Але с улікам таго, што інфекцыі яны збольшага будуць падаць у плане летальнасці, то есть інфекцыя, прыціраючыся в арганізме, ну, перадаючыся ад аднаго да наступнага гаспадара, яна звычайна слабее. Это нормальны біялагічны эвалюцыйны шлях для захавання той папуляцыі, у якой вірус хоча жыць. Таму я не бачу тут страху, што многа будзе захварэлых. Ёсць толькі адзін аспект, звязаны з тым, што ў розных сацыяльных, так скажем, градацыях, групах ёсць усе это розныя абсалютна працэнты па летальнасці. І тое, што мы ведаем на конт старэйшай групы, гэта высокі вельмі працэнт, і гэта ёсць небяспека. Ну, з іншага боку, опять же, ёсць прагноз на зменшэнне гэтай смяротнасці. І хацела за завяршэнне нашай перадачы якраз папрасіць у вас прагноз. Па-вашаму, ну, скажем так, груба, калі ўсё скончыцца? Безумоўна, все скончыцца разам з сыходам вось гэтага так званага перыяда вострых респіраторна-вірусных хваробаў. То есть ён заканчивается недзе у нас это с прыходам мая, там, в мае весна, 100%, конец весны. Таму я думаю, што к гэтаму часу мы спакойна перажывем гэты шал, гэты вір гэтых падзеяў і адправімся на свае адпачынкі ўжо на звычайныя свае курорты, там, дзе людзі адпачываюць летам. Італія з еўрапейскіх краінаў найбольш пацярпела ад коронавіруса. Там найбольш выпадкаў захвораных і найбольш выпадкаў смерцю. Але тым не менш, многія італьянцы выбралі сваім дэвізам у гэтыя дні «Усё будзе добра». Прыблізна тое самае сказала наш сённяшні госць Юрась Міляшкевіч. Заставайцеся з Белсатам.